Сьогодні ви білоруську мову здавали, так? Чому обрали білоруську мову? Потому что она легче, чем русская. Ну, па-першае, таму што я беларус. Па-другое, она знатна лягчэй, чым руская мова. Потому что я люблю нашу краину и хочу размовлять на белорусской мове. Я взяла это как четвертый предмет, на всякий случай. Давал белорусский, потому что русский знаю хуже. Да и, в принципе, мне нравится язык. Наша мова вельмі прыгожа і навокал яе гісторыя таксама цікавая. Таму і цікава яе выкарыстоўваць. Вельмі рэдка у мяне вознікае патрэба пагаварыць па-беларуску, мабыць, каб змяніць нейкі лад жыцця, каб не пазбегнуць аднаабразия. Я с Полесья, с города Иваново. Ну и там шмат хто размаўляе на беларускай мове. Сустрэлі майго даўнейшняга знаёмага Віктара Малышчыца, таксама вядомага ў нашай ніве. І калі ён паслухаў, як мы з Малышчыцам размаўляем на беларускай мове, ну, дагэтуль у мяне хлапец быў такі не беларускамоўны, я не націскала на яго. Вось. І ён прыехаў і сказаў, што мама, вы так цудоўна размаўлялі, а я не мог паўдзельнічаць. Як гэта можа быць? Чаму так? І ну, праз 2 месяцы ён уже гаманіў па-беларуску, і вось за год ён, напэўна, ні аднаго рускага слова не сказаў. На белорусском никто не разговаривает сейчас, поэтому как-то бессмысленно, наверное. Я люблю нашу страну, я лічу себе патріоткай, і тому я лічу, што кожны з нас можа як-то это не то што выкарыстоўваць, как-то паказваць, мабыць. Зразумела, буду выкарыстоўваць беларускую мову, таму што, як казаў Францішак Багушевіч, не пакідайце мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Сама из деревни, и там постоянно разговариваем на белорусском. А вось калі пераедзеш в сталіцу, будзеш размаўляць па-беларуску? Я думаю, нет. Ну, користоваться мало, потому что Беларусь еще не настолько долго создана, как белорусский язык. В Беларуси где-то лет 30, насколько я помню по истории. Иногда, когда я общаюсь со своим русским другом. Ну, потому что он ничего не понимает, и мне интересно объяснять ему, как это будет на русском звучать. Калі честно, я не думаю, что беларуская мова вярне свой былы статус, таму што ўсё ж таки краіны бліжняга зарубежжя гавораць па-руску, і гэтая мова больш шырокая для выкарыстання. Зараз моладзь ўжо ўсё больш і больш размаўляе на беларускай мове. Гэта становіцца, так сказать, модным у некаторым сэнсе. Честно, я последние 5 лет прожил уже в городе, и я белорусский язык как-то... Ну, все говорят на русском, и не с кем говорить на белорусском. Ну, просто не с кем. Город псує людей, треба назад у вёску, да? Треба.